гэтым годзе Еўрапейскі гуманітарны універсітэт абвясціў набор на цалкам новую праграму гісторыя. Сапраўды вельмі класную каманду гісторыкаў апантаных сваёй справай, даследчыкаў, якія ведаюць крыніцы, ведаюць архівы, якія умеюць з імі працаваць, якія могуць данесці, што гісторыя гэта сапраўды самая цікавая навука, якія могуць зрабіць гэты працэс даследавання і навучання захапляльным. І я спадзяюся, што ўсё ў нас атрымаецца. Значыць, дадзеная праграма меркавалася ў значнай ступені не проста, скажем так, пачытаў кнігу, там нешта па гісторыі і пераказаў, а найперш будзе арыентавана на тое, што студэнты будуць мець магчымасць працаваць з першакрыніцамі. Таму, канешне, мы маем натуральна усе неабходныя практыкі. Першая з іх будзе такая антрапалагічная практыка, куды увойдуць вусныя гістарычныя экспедыцыі, куды увойдуць этнаграфічныя экспедыцыі, антрапалагічныя экспедыцыі, даследаванні. Гэта вельмі важна мець менавіта на першым курсе такую практыку, таму што вось такая непасрэдная камунікацыя з носьбітам вось гэтага гістарычнага досведу, яна вельмі спрыяе таму, што малады даследчык, сутыкнуўшыся вось такім відам крыніц, адчувае свайго рода эмпатыю. Ён ніколі ўжо не будзе іншым. Ён абавязкова будзе даследчыкам, а не проста нейкім тэарэтыкам, які спажывае гатовыя дадзеныя. У той жа час у нас будуць, канешне, практыкі ў архівах, дзе даследчыкі, якія маюць вялікі вопыт працы, зарыентуюць іх, пакажуць, як працаваць, што можна шукаць у архівах, што з гэтым рабіць і гэтак далей. Акрамя таго, у нас ёсць вельмі цікавыя курсы, звязаныя у тым ліку з такімі палявымі даследаваннямі, як выезд у гарады. Прычым мы спецыяльна выбралі такія гарады, якія нельга адназначна ўпісаць у такія нацыянальныя наратывы. Мульцікультурныя, поліэтнічныя, мультиканфесійныя і гэтак далей. На прыкладзе гэтых гарадоў можна будзе паглядзець, што гісторыю не заўсёды патрэбна і можна вывучаць ці разглядаць якраз з пункту погляду нейкіх нацыянальных наратываў. У прыватнасці у нас плануецца паездка ў Гданьск, дзе ў нас ёсць свае партнёры. Таксама будуць аналагічныя палявыя такія доследы праводзяцца ў Вільні. Акрамя таго, сярод нашых партнёраў Львоўскі інстытут гарадской гісторыі. На жаль, канешне, у Львов мы паехаць зараз не зможам, але яны маюць цудоўнейшы, проста адлічбаваны архіў, з матэрыяламі якога мы будзем працаваць, а паколькі яны нашыя партнёры, то у тым ліку з супрацоўнікамі гэтага цэнтра будзе налажана вся гэтая праца. Гэта калі гаварыць пра такую найбольш практычную частку. Акрамя таго, канешне, будуць вельмі важныя тэарэтычныя курсы. Сярод такіх пярлін, напэўна, нашай праграмы гэта будзе курс World History, ці сусветная гісторыя, можам так перакласці, якая будзе чытацца не толькі для нашых студэнтаў, але ў рамках сеткі універсітэтаў Прынстон-Кембридж, дзе выкладчык і распрацоўшчык гэтай, на мой погляд, зусім геніяльнай метадалогіі Джерри Эдельман будзе весці гэты курс у супрацоўніцтве з нашымі выкладчыкамі. І да гэтага курса онлайн будзе далучана сетка універсітэтаў-партнёраў. І такім чынам студэнты будуць мець магчымасць непасрэдна на пляцоўцы аднаго гэтага курса камунікаваць са студэнтамі розных іншых універсітэтаў. І гэта заўсёды вельмі цікава, вельмі карысна. Я сама вяла падобныя курсы, таму што студэнты з іншых краін, яны прапануюць нават новую оптыку на нейкія нават нам добра вядомыя падзеі. І такім чынам вось такі магчымы канструктыўны дыалог і зноў жа паглядзець на нейкія добра вядомыя нам рэчы зусім з іншага боку. Гэтая праграма навучання будзе 4 гады. І мы зрабілі фокус на такой рэгіянальнай гісторыі. Найперш мы будзем мець справу якраз з вывучэннем, даследаваннем рэгіянальнай гісторыі. Рэгіён, разумеецца, у такім сэнсе ад Балтыйскага да Чорнага мора. Але натуральна, тут будуць курсы і па сусветнай гісторыі, і шмат такіх вельмі карысных курсаў для працы ў сучасных такіх накірунках, як там экалагічная гісторыя, альбо там gender studies for historians. Акрамя таго, канешне, будзе адмысловы курс, як дыгіталізацыя ўплывае на тое, якім чынам мы расказваем сёння гісторыю. Будзе, канешне, курс па applied history, ну і некаторыя іншыя рэчы. Для таго, каб студэнты на выхадзе мелі ўяўленне, як сёння
гісторыя вывучаецца, як яна ставіць пытанні і ў якіх актуальных накірунках яны змогуць працягнуць сваё навучанне ці свае даследаванні ці сваю будучую працу. Наконт тэмаў, якімі могуць займацца студэнты. Канешне, калі вырашаецца, якой тэмай будзе займацца студэнт, гэта заўсёды дыялог. Гэта ніколі выкладчык не можа сказаць: вось табе тэма, ідзі займайся ёй, а вось табе там дакументы паглядзі такія і такія. Гэта заўсёды дыялог, і, канешне, мы тут зыходзім з таго, што найперш цікава студэнту. Такім чынам мы вызначаемся, хто з выкладчыкаў можа быць максімальна карысны для гэтага студэнта, і пасля студэнт ужо налажвае з гэтым выкладчыкам дыялог. Студэнт раскажа выкладчыку, чым ён хоча займацца. Выкладчык паспрабуе справакаваць гэтага студэнта на тое, каб ён канкрэтызаваў свае пытанні, там, на які ён будзе шукаць адказ. Ну і, натуральна, у такой супрацы яны будуць распрацоўваць больш падрабязны нейкі алгарытм дзеяння, у тым ліку, якія архівы, якія крыніцы, якая літаратура могуць быць карысныя. І, натуральна, даследчы працэс — гэта заўсёды вельмі творчы працэс, і часам бывае так, што пачынаеш займацца адной тэмай, заканчваеш зусім іншай, не таму, што нешта пайшло не так, а таму, што падчас працы ты знайшоў так сваімі рукамі нешта яшчэ больш цікавае табе. Мы ўсе вельмі любім інтэрнэт, мы ўсе вельмі любім тыя магчымасці, якія дае ён даследчыкам і студэнтам, натуральна, таксама. Мы вельмі радыя, што зараз вялікая колькасць кніг ёсць у вольным доступе, бібліятэк розных і, канешне, архіваў. І у тым ліку мы вельмі ўдзячныя нашым калегам, якія адлічбавалі значную колькасць стацыянарных архіваў. Гэта ўсё, канешне, вельмі аблягчае працу. Ты можаш з дому працаваць з якімі ўгодна архівамі, шукаць па ўсім свеце, што табе трэба, але ў той жа час вось гэты непасрэдны вопыт дотыку да саміх дакументаў, дотыку да саміх крыніц, нават вось гэты фізічны, так, як это, патрымаць у руках гэта ўсё, адчуць гэты пах, гэтую эпоху, канешне, гэта вельмі важна. І таму, канешне, у нас будуць рэальныя жывыя практыкі ў архівах, дзе студэнты будуць мець гэтую непасрэдную магчымасць. Больш за тое, пакуль інтэрнэт не замяняе, пакуль там няма ўсяго, што накоплена чалавецтвам, таму ў любым выпадку і студэнты, і пасля, калі стануць магістрантамі ці дактарантамі, яны будуць вымушаны працаваць надалей у сапраўдных архівах. Я вельмі спадзяюся, што тыя курсы, якія ёсць у нас на праграме, дадуць ім неабходныя навыкі для працы як у адлічбаваных архівах, так і ў рэальных жывых архівах. Яны змогуць і добра арыентавацца і прадуктыўна працаваць. Але, на мой погляд, вось якраз для гісторыка, магчыма, для літаратара, вельмі важна адчуць гэты нерв тэмы ці эпохі. Менавіта таму і на першым, і на другіх курсах адразу, фактычна, вось толькі студэнты яшчэ паступілі, зусім яны ўчарашнія школьнікі літаральна, будуць такія практыкі, дзе, я спадзяюся, якраз вось гэты нерв гэтай эпохі, ці нерв тэмы, ці нерв, у прынцыпе, што такое гісторыя, праца гісторыка, студэнты змогуць знайсці. Я цвёрда ўпэўнена, што гісторыю любяць усе ёй захапляюцца, усе чытаюць гістарычныя раманы, усе глядзяць гістарычныя фільмы. Больш за тое, мала які чалавек не зможа нешта дадаць, нейкае сваё разуменне нейкай гістарычнай эпохі. Усе бы тут, безумоўна, эксперты. Але прафесіянала гісторыка, напэўна, адрознівае тое, што ён можа паставіць пытанні больш складана, у больш нейкія шырокія кантэксты. Таму я вельмі запрашаю абітурыентаў да нас на праграму. Я цвёрда ўпэўнена, што навучанне на нашай праграме будзе захапляльным працэсам. Я цвёрда ўпэўнена, што тыя навыкі, якія дадуць нашыя выкладчыкі вам, спатрэбяцца вам у жыцці, нават калі вы не станеце прафесійнымі гісторыкамі. Мне падаецца, праца, уменне працаваць з любога роду крыніцамі, з любога роду інфармацыі карысна для любога гуманітарыя, і не толькі для гуманітарыя, напэўна, для любога чалавека. Акрамя ўсяго іншага, вы будзеце мець магчымасць тут вывучаць мовы. Вы будзеце мець магчымасць працаваць на ангельскай мове, і вы будзеце мець магчымасць абраць сабе нейкія іншыя мовы для таго, каб стаць сапраўды добрым спецыялістам па нашым рэгіёне.